Ну что, мы знаходимся зараз на тым месте, где подчас інфлянскай войны адбылася одна з шматлікіх бітваў, штурм замка Сокол. Крывавая, страшная битва, где пролілося шмат крыві. Зараз гэта место такое запущенное, не добраться, но мы паспрабуем паглядзець гэтыя мясціны і ушанаваць памяць загіблых герояў і просто людзей, якія тут воевали. У тым ліку і адстойвалі інтарэсы наших земляў, наших цяпер беларускіх земляў.